У імя Отца і Сына і Духа Святога. Амен. Гэты ружанец малюся на Тваю хвалу, каралева ружанца святога, а таксама ў наступнай інтэнцыі. Веру ў Бога, Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў пачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понскім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны. Зайшоў да адхлані, на трэці дзень воскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Всемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амен. Ойче наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як было спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Частка ружанца радасная. Таямніца першая. Звеставанне Найсвяцейшай Панне Марыі. Вось я, слуга Пана, няхай мне станецца паводле Твайго слова. Ойче наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных,
цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод лоння твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод лоння твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Ійцу і Сыну і Духу Святому, як было спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага пачатая, маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пекельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбная твая міласэрнасць. Таямніца другая. Адведзены паннай Марыяй святой Альжбеты. Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод лоння твайго. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя тваё, прыйдзі валадарства тваё, будь воля твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод лоння твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер у хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод лоння твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер у хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод лоння твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер у хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод лоння твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод лоння твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер у хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод лоння твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод лоння твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод лоння твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод лоння твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод лоння твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Ійцу і Сыну і Духу Святому, як было спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага пачатая, маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пекельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбная твая міласэрнасць. Таямніца трэцяя. Нараджэнне Езуса Хрыста. Бо нарадзіўся вам сёння ў горадзе Давіда збаўца, якім ёсць Хрыстус Пан. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя тваё, прыйдзі валадарства тваё, будь воля твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы,
як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Аман. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі, і благословлены плод лона твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Аман. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі, і благословлены плод лона твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Аман. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі, і благословлены плод лона твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Аман. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі, і благословлены плод лона твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Аман. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі, і благословлены плод лона твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Аман. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі, і благословлены плод лона твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Аман. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі, і благословлены плод лона твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Аман. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі, і благословлены плод лона твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Аман. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі, і благословлены плод лона твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер у хвіліну смерці нашай. Аман. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі, і благословлены плод лона твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер у хвіліну смерці нашай. Аман. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды і навекі вечныя. Аман. О Марыя, без граху першароднага пачатая, маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пекельнага, правядзі ўсе душы да неба, дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна твая міласэрнасць. Таямніца 4. Ахвяраванне Хрыста ў святыні. Вось гэты прызначаны на падзенне і на паўстанне многіх у Ізраілі, і на знак, якому супраціўляцца будуць. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Аман. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі, і благословлены плод лона твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер у хвіліну смерці нашай. Аман. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі, і благословлены плод лона твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Аман. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі, і благословлены плод лона твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер у хвіліну смерці нашай. Аман. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі, і благословлены плод лона твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер у хвіліну смерці нашай. Аман. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі, і благословлены плод лона твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных,
цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод лона твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод лона твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод лона твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод лона твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер у хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод лона твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Отцу і Сыну і Духу Святому, як было спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага пачатая, маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба, дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбная твая міласэрнасць. Таямніца 5. Езуса знаходзяць у Іерусалімскай святыні. Чаго вы мяне шукалі? Ці вы не ведалі, што мне трэба быць у тым, што належыць Айцу майму? Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашыя, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод лона твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод лона твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод лона твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод лона твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер у хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод лона твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер у хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод лона твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод лона твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод лона твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер у хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод лона твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер у хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод лона твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных,
цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амон. Хвала Ійцу і Сыну і Духу Святому, як было спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амон. О Марыя, без граху першароднага пачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба, дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбная Твая міласэрнасць. Тваёй абароне аддаёмся, святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, з Сынам сваім нас паяднай, Сыну свайму нас даручай, Сыну свайму нас аддавай. Каралева ружанца святога, маліся за нас. У імя Отца і Сына і Духа Святога. Амон.